На тэрыторыі глыбоцкага рэсервісу знаходзіцца некалькі дзесяткаў новых трактароў. Цікава, навошта іх столькі? Ды яшчэ са сцягамі? Хіба толькі для змагання з каранавірусам? Сітуацыя з якім у глыбоцкім раёне далёка не найлепшая. У глыбокім, відаць, сітуацыю з пандэміяй прадбачылі. Таму ранейшы кіраўнік зрабіў выставу трактароў яшчэ да пачатку хваробы. А цяперашні пастанавіў, з новай хваробай і змагацца трэба новай тэхнікай, як і раіў галоўны вірусолаг краіны год таму. Там трактор вылечит всех, поле всех лечит. Вось і ехала калона трактароў праз палову краіны, марнуючы шмат паліва і блакуючы рух на дарогах. Ехали в Лепельском районе, на Витебскую область, гнали, две колонны шли тракторов. В одном шло 34 трактора. Вечером уже был 6 час вечера, и вторая колонна шла, 24 было, получается, трактора. Гаёвые со своими мигалками. Пишут, что это удзельники так угоду адзначылі. Маюць права, аграпрам жа ў нас багаты, это як пяцёрку шукаць свецячы сотні. А можа трактары прыгналі для вучэнняў, бо адразу пад сцягамі? Увосень жа плануюць захад 2021 праводзіць. У глыбокім памятаюць яшчэ вучэнні захад 2017. Тады былую кантору калгасную ад тэрарыстаў вызвалялі. Гэтак яна вызваленая і цяпер стаіць. Сёлета можна кантору льнозаводу ў Падсвіллі вызваліць. Ці ўсё ж тэрарысты заселі ў сталіцы? 4 гады таму адзін глыбачанін аж праслязіўся ад гонару за магутнасць нашай краіны. Там что, по литовской территории ползают уже натовские танки, которые мы, батька, возьмем в 45 году. Чтоб яны тут не были. Умеюць такі ў нас прадбачыць падзеі. Натаўскія танкі выгналі за 4 гады да ўтварэння самога НАТО. Што ў чалавека ў галаве, невядома. Як і ў некаторых нашых кіраўнікоў, якія больш за чвэрць стагоддзя ўсё падымаюць нашу сельскую гаспадарку. А што думаюць пра гэтыя трактары самі жыхары Глыбока? Вот хожу здесь и думаю, что навешали на трактора. Это какая-то, не знаю, глупость. Ну, будут по колхозам разъедутся по весне, будут работать, наверное. Сложный вопрос. А як думаете, помогут на сельской господарстве? Очень даже. Дык усё ж дапамогуць гэтыя трактары нашим гаспадаркам ці не? Это не поможет. Як он сказал, что на отопление переходить дровами, это уже крайне. Сельское хозяйство ничего не поможет уже поднять. Это уже гиблое дело, давным-давно понятно. Искусственно все это поддерживается, какие-то там все кругом должны, банкам, другому хозяйству объединяют. Але, трэба сказаць, ёсць усё ж і аптымісты, якія вераць у лепшую долю. Ну, а чему не? Наверное, должны. С какой-то ж целью они сюда приехали, наверное, должны поднять. Должны. Правда? Должны, тракторы хорошие. Чему не подумай, поля какие красивые стоять. Трактары стаяць прыгожыя, а 150 гадоў таму і гэта месца мела прыгожую назву. Глыбоцкія краязнаўцы высветлілі, што раней гэта ўрочышча называлася Воўчая яма. І вось ужо не адзін дзесятак гадоў у глыбокай яме знаходзіцца наша сельская гаспадарка. І каб выцягнуць яе з этой ямы, не дапамогуць і магутныя трактары. Зміцер Лупач, Алёна Шабуня, Белсад.